Аўдыторыя крыху стамілася, заўжды слухаючы музыку ў сваім стылі. Узнікла патрэба ў чымсьці сучасным і невядомым. Арон Блюмберг. Кракатук. Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. У частцы 18-й з перадгісторыі беларускага джазу знаёмімся далей з каштоўнымі ўспамінамі Станіслава Ляндау, напісанымі пад псеўданімам Стэнлі Ляўдэн. Перад тым, як трапіць у Беласток у 1939 годзе, малады франтмен і асноўны аўтар кракаўскага ансамблю «Банда» паспеў паўдзельнічаць у ваенных дзеяннях, трапіць у нямецкі палон, нелегальна перайсці мяжу і заняцца ў Львове не менш нелегальным бізнесам. На ўласныя вочы, пабачыўшы арганізацыю новымі ўладамі высылкі, Стась зразумеў, што каб уратавацца, трэба знайсці працу, якую саветы не палічаць капіталістычнай. І свайго біяграфічнага бацьку, чыгуначнага інжынера, з улікам будучых допытаў панізіў у пасадзе да дарожнага працоўнага. Гэтак жа, як мы ведаем, зрабіў і Эдді Рознер. Такім чынам, працягваем гартаць кнігу мемуараў «The White Button» – «Белая дырыгенцкая палачка». Праздник начался парадом частей рабоче-крестьянской Красной Армии. Паводле Ляндау, несанкцыянаваныя пераходы мяжы цягам восені 39-га працягваліся, але некаторыя людзі, нягледзячы на ўсё новыя і новыя гісторыі нацыстоўскіх злачынстваў, вырашалі вярнуцца назад у нямецкую зону акупацыі. Падобна, яны пагадзіліся з тым, што вядомы жах лепшы за невядомы, які, як яны меркавалі, рыхтавала Сібір. Станіслава ж дакладна чакала непазбежная расправа з абодвух бакоў, і ратаванне ён адчуў падчас савецкага вайсковага параду ў Львове у пабачаным над новай крамай, напісаным вялізнымі літарамі словам «Калектыў». Чаму б не запусціць калектыўны начны клуб? Першым са знаёмых ідэю падхапіў спявак Іга Краноўскі. Калегі сустрэліся ў кафэ «Дэ ля Пэ». Але трэба было вырашыць дзве праблемы – знайсці памяшканне і атрымаць дазвол ад камісара. Вырашэнне першага пытання мела вялікія шансы, другога – ніякіх. Тым жа вечарам па дарозе з кавярні на тым жа Марыяцкім пляцы Станіслаў Ляндау пабачыў старарэжымны буцік з назовам «Вок» на шыльдзе і подпісам уладальніка знізу «Мінцер». Стась распавёў прадпрымальніку пра рэквізіцыі і дэпартацыі, якія адбываюцца ў іншых частках гораду, і зранку атрымаў ад яго згоду. Крама аказалася ідэальнай. Мінцер адвёз мяне на ліфце у сапраўдны салён, дзе ён дэманстраваў свае сукенкі. Меўся яшчэ невялікі дапасаваны пакой, добрае месца для кактэйль-бару. Кракатук. У атрыманні дазволу ад камісара Храпчынкі дапамог стрыечны брат Шымон Каташык, які граў у кавярні «Імперыял». Ён быў бэнд-лідарам і піяністам, і самым дзёрзкім чалавекам з тых, каго я ўвогуле ведаў. Забаўна, што ангельскае слова «чікест» – дзёрзкі, нахабны, развязны, нахрапісты, мардасты, тоўсташчокі у вышэйшай ступені сугучнае з супрацоўнікам савецкіх спецслужбаў – чэкістам.
Каташык меў стасункі з Храпчанкам і папрасіў за паслугу 3000 рублёў. Назаўтра дазвол быў гатовы, праўда, Шымону давялося дзеля жарту разыграць у кабінеце камісара ў ратушы самагубства шпількай, бо той спачатку адмаўляўся ад прапановы. Танга на музыку Іга Крановскага спявае Стефан Вітас, 1934 год. Rosjanki dusza to zagadka, jej nikt nie zgadnie do ostatka. Jej ojcem Stef tęsknota matką, wciąż szuka złód i nowych snów. Rosjanka kocha i szaleje, a gdy przeminie noc i dnieje, kochanka drwi, znów się śmieje, do szczęścia tęskni znów. У выніку, у атрыманым ад Храпчанкі дакуменце замест калектыўнага начнога клубу, як хацеў Ляндау, значылася іншая фармулёўка – жылое памяшканне для супрацоўнікаў артыстычнага калектыву. Затое імя таго калектыву на паперы было менавіта тым, якое прапанаваў сам ініцыятар. Гэта цешыла нашае пачуццё гумару, і я зразумеў, што мог бы цалкам паставіць пад пагрозу шансы атрымаць дазвол, калі б камісар дастаткова ведаў польскую. Наш гурт цяпер зваўся калектыў «Байка», што азначала казачную гісторыю і з'яўлялася назовам «Танга» з рэпертуару Крановскага. Кракатук. У прынцыпе, і ў польскай, і ў беларускай мовах байка мае аднолькавы сэнс. Гэта і показка, выдумка, кароткі аповед з сатырычным ці павучальным зместам. У іншым значэнні баваўняная тканіна, што магло адсылаць да ранейшага прызначэння дома на Марыяцкім пляцы 1 альбо да іншага пункту плошчы, які раней меў аналагічны назоў. Яшчэ ў 1909 годзе ў Львове адкрыўся кінатэатр «Байка», але з прыходам саветаў шыльда змянілася. Аўтар кнігі «Быў джаз» Кшыштаф Карпінскі пералічае перайменаванне ў горадзе. Кіно «Палас» стала кінатэатрам імя Шаўчэнкі, кіно «Аполла» дасталася імя Кірова, кіно «Капернік» Максіма Горкага, а кіно «Байка» надалі гучны назоў «Камсамолец Украіны». Змяніўся таксама характар рэпертуару. У кіно «Палас» круцілі Петра I, у «Аполла» Александра Неўскага, а ў «Байцы» даклад таварыша Сталіна. Дарэчы, у Львовку Шлёнскім пад Уроцлавам яшчэ да нядаўняга часу дзейнічала кіно «Байка», адкрытае ў міжваенны перыяд. Урэшце, нельга не заўважыць, што «Байка» перагукалася з папярэднім гуртом Станіслава Ляндау «Банда». Byłaś dla mnie ty, nie wrócą nasze dawne sny. Miłość to upojenie, to urojenie i gorzkie łzy. Jak w bajce, w czarownej bajce, tą bajką byłaś, ach tylko ty. Цалкам аўтарскае танга Іга Крановскага выканаў хур Дана. Перад адкрыццём «Байкі» Ляндау і кампанія зладзілі сур'ёзную рэканструкцыю былога буціка. Уладальнік Мінцер атрымаў заданне не галіцца некалькі дзён і апрануцца ў самае старое. Кактэйлі ў «Байцы» мяшаў знаны бармен з Монте-Карло Джимі, які праз пачатак вайны нейкім чынам захрас у Львове.
За гардэроб адказваў адзін з найвядомейшых адвакатаў з Варшавы. На кухні мыў посуд былы ўладальнік 3 фабрыкаў, ліфцёр, валодаў абутковай крамай. Арнальд Левак мусіў граць на фартэпіяна што-небудзь расейскае, як толькі ў яго поле зроку трапляла падобная асоба. Да бэнду далучыліся таксама трубач Бернард Потак, саксафаніста Бобі Норберт. Імёнаў скрыпача і бубнача аўтар не называе. Лічбавая бібліятэка польскай песні сведчыць, што частка ўдзельнікаў банды рэактывавала гурт у Львове. Таму ў складзе байкі тэарэтычна маглі быць і браты Хары, Зыгмунд і Леопольд, абодва дакладна знаходзіліся ў Львове ў той час, і браты Вэберы, Ян і Юзеф. Іх Акраноўскі, адпаведна, спяваў і дапамагаў у арганізацыі. Сам жа Ляндау, судзячы па ўспамінах, кінуў працу на чорным рынку і з імпэтам выконваў ролю другога вакаліста і арт-дырэктара. Кракатук. Адкрыццё байкі Станіслаў Ляндау апісвае такім чынам. Праз гадзіну пасля адкрыцця дзвярэй танцпол, салён, сядзячыя месцы, нават праходы былі забітыя людзьмі. Нам давялося зачыніць уваход, калі ўнутры было 120 чалавек. Якая ж гэта была ноч! Мы рэальна адсунулі стрэлкі гадзінніка назад у перадваенныя дні. Усе былі ў прыўзнятым настроі, і ў знак падзякі нашаму калектыву людзі пачалі спускаць грошы бы ваду, пляскалі ў далоні, падбадзёрвалі, і нават калі мы сыгралі «Маё танга запомній», як фінальны танец, яны размаўлялі ды смяяліся да зары. Грае яшчэ не байка, а банда, але запіс таго самага 39-го году, прычым Ляндау ужо тады пазначыў сябе на кружэлцы як Ляудан. Zapomnij, bo to był tylko żart. Tyś uwierzyła w jego grę. Zapomnij, on nie był wart. Szukał rozkoszy, lecz nie serca twego. Na próżno westchnienia i łzy minęły obłudne już sny. Zapomnij, wyrwij z pamięci swej ten mały flirt, co wzruszył cię. Дзіўна, пад уладай Расіі не забаранялася займацца індывідуальным прадпрымальніцтвам. Расейцы, аднак, зрабілі ўсё магчымае, каб функцыянаваць такім чынам сталася немажліва. Заўважае Ляндау і сведчыць пра непамерныя стаўкі ды падаткі для прыватнікаў. Калі гэтая мера не спрацоўвала, абмяжоўвалі пастаўкі тавараў і сыравіны, ладзілі няспынныя праверкі дакументацыі і выдалялі ключавых супрацоўнікаў.
Кракатук. Першыя саветы, як піша Ляндау, завіталі ў трэцюю ноч, калі клуб таксама быў запакаваны наведнікамі. Арт-дырэктара не столькі непакоіла праверка дакументацыі, колькі тое, як будуць сябе паводзіць гэтыя госці. У Львове кожная група ўцекачоў павінная была мець аднаго, хто мог граць на якім-небудзь інструменце, многія з іх прафесійна гралі да вайны. Расійскім жаўнерам падабалася слухаць музыку, калі яны пілі, але пасля невялікай выпіўкі яны ўжо папросту былі не ў стане слухаць. Усе кафе-бэнды гралі расійскай песні, каб дагадзіць ім, і неўзабаве некаторыя расейцы аказваліся на танцполе паўп'яныя ад гарэлкі, якую яны налівалі поўныя шклянкі, не вагаючыся, і дэманстравалі казака ды іншыя цыганскага кшталту танцы. Таму я хваляваўся, што атмасфера, якую мы стварылі ў байцы, можа быць парушаная нейкімі нецвярозымі скокамі ад часткі расейцаў. Аднак два капітаны чырвонай арміі, як піша аўтар, у той вечар паводзілі сябе стрымана і без эксгібіцыянізму, але былі збянтэжаныя раскошай, якую пабачылі вакол. Калектыў «Байка» зайграў для іх папуры з рускай народнай музыкі. Gdy balalajka gra melodię życia z dnia, chwila ta, choć tak króciutko trwa, już wokół kratkiem łza, już serce moje z bólu łka. Ale ci dal piosenka ta, znów cisza balalajka gra. Chwila ta uroku tyle ma, jednak trwa, a wokół druga łza. Graj dalej, zgraj na balalajce swej. Melodię tę zanucę jej. Танга на музыку Генрыка Рознера, далёкага кузена Эдзі, і са словамі Іга Крановскага выканаў Адам Высоцкі. У гэты час у Львове, падобна што гаворка ў кнізе Станіслава Ляндау ідзе пра кастрычнік 1939-га, прастытуцыя вырасла да такіх памераў, што трапіла пад крыло чорнага рынку, і замовіць прасталытку можна было нават у дзённы час. Зрэшты, такі стан доўжыўся нядоўга, пакуль расейцы не ачысцілі ўвесь горад, відавочна, за адзін дзень і ноч. Дзяўчатаў і многіх сутэнёраў звезлі ў працоўныя лягеры. Чыстка, паводле сведкі, дала дзіўны эфект. Замест таго, каб узняцца, мараль гораду знікла зусім. Free love, свабодная любоў, стала агульна прынятай практыкай. Станіслаў Ляндау прызнаецца, што сам пачаў злоўжываць спіртовымі напоямі, хаця раней піў толькі віно і піва, ды ўдзельнічаць у п'яных бойках. Прыкладна тады ж злоты перастаў быць валютай, і пазбавіцца ад польскіх грошай можна было толькі абмяняўшы іх на рублі чалавеку, які збіраўся перабягаць у нямецкую зону, дзе злотыя ўсё яшчэ мелі каштоўнасць. Кракатук.
Супраць тых львавянаў, хто не прайшоў рэгістрацыю, саветы працягвалі ладзіць новыя і новыя рэйды. Набліжалася чарга прозвішчаў на літару «Л». Каташак не змог дапамагчы кузэну з патрэбнымі дакументамі, бо нават для сябе іх не меў. Шымон параіў Станіславу асабіста пазнаёміцца з уплывовымі расейцамі. Дарэчы, у 41 годзе з пачаткам вайны між Нямецчынай і СССР Каташак вярнуўся ў Варшаву і праз пару гадоў загінуў ад рук нацыстаў, як і Іга Крановскі. Пачуем голас апошняга ў суправаджэнні аркестры «Каламбія» з дырыгентам Генрыкам Гольдам, 1935 год. Словы самога спевака. Ostatni raz dziś widzisz mnie, już na sercach pożegnać cię. Co to mnie pozostało spać, nie wrócę już odchodzę w dal. Ostatni raz całuję cię, ostatni ukłoń ślę. Co pięknem było się skończyło, żegnamy cię od łez. Аблава чырвонаармейцаў закранула і байку, расказвае Станіслаў Ляндау. Я спяваў у той момант, калі гэта адбылося, і словы, і музыка, і маё горла высахлі за адну секунду. Афіцэр прыказаў усім стаць у чаргу, усеўся за стол і пачалася праверка прапускоў і дакументаў. Прыклады вінтовак пераконвалі, што ніхто не ўхіліцца ад чаргі і гарантавалі, што яна будзе рушыць наперад. Я таксама быў у чарзе, бо па камандзе і чыста праз баязлівасць я падпарадкоўваўся гэтаксама хутка, як і ўсе астатнія. Я быў паралізаваны спалохам і мог толькі рухацца наперад разам з іншымі. Крановскі выратаваў мяне. Ён пакрочыў уздоўж чаргі, распіхваючы жаўнераў, і, знайшоўшы мяне, закрычаў з яўнай раз'юшанасцю: «Што ты тут робіш, лянівы вырадак? Толькі я адвярнуўся, ты знайшоў спосаб ухіліцца ад працы». І, схапіўшы за руку, ён літаральна выкінуў мяне з чаргі. Ляндау схамянуўся і пачаў кіраваць рухам людзей, даваць указанні афіцыянтам, каб прыбралі разбітыя ў спешцы келіхі. За адчыненымі дзвярыма ўжо стаялі грузавікі, загружаныя многімі наведнікамі байкі. Кракатук. Рэйд заняў паўгадзіны. Рэгістрацыю Станіслава савецкі афіцэр так і не праверыў, толькі папрасіў дазвол на працу ўстановы, які наш герой, вядома ж, меў. Пасля Ляндау і Крановскі знайшлі ў падкладках сядзенняў, пад сталамі, скрутак даляравых купюраў, пачкі рублёў ды шматлікія ювелірныя ўпрыгожанні, што пакінулі спужаныя кліенты. Знаходкі змясцілі ў сейф. Некаторыя вярнуліся за сваёй маёмасцю, акром таго, хто схаваў даляры і, верагодна, гандляваў перад тым рэйдам на чорным рынку. Вашай увазе танга Станіслава Ляндау з пачаткам, падобным да астатняй нядзелі Ежы Петерсбургскага. Спявае Мічыслаў Фох. Pełno jest ludzi, pełno jest świata, pełno jest życia dla ludzi. Jednym ze świtem się budzi, drugim, gdy nastaje mrok. Ludzie szaleją, ludzie się śmieją, a inni często zapolaczą. Nad swoją dolą tulaczą, nie wiedząc, co jutro da. Nadzieją zawsze trzeba żyć, w najcięższej chwili rozterce. Nadzieja prawdą może być, pociechą w poniewierce. I choć zawiedzie miłość twa, rządzenia losu cię wyśmieją. I choć popłynie żalu łza, pocieszaj się nadzieją.
Нейкі час пасля таго рэйду байка амаль пуставала, бо перастала лічыцца бяспечнай лакацыяй. Каб пазбегнуць падобных інцыдэнтаў, многія львоўскія кавярні пачалі выстаўляць на вуліцах свайго кшталту часавых назіральнікаў, увялі сістэму папярэджанняў. Ляндау кажа, што пайшоў яшчэ далей, займеў свайго чалавека ў міліцыі, якую расейцы арганізавалі з украінскіх і польскіх камуністаў, вызваленых з турмаў. Кракатук. Паводле сведчанняў Ляндау, разам з сапраўднымі камуністамі ў міліцыю трапілі банальныя крымінальнікі. Я ніколі не мог зразумець, чаму іх не асудзілі, тыя фанатычныя камуністы, якія служылі разам. Магчыма, галаварэзы былі карысныя. Больш верагодная пагроза гвалту трымала раты на замку. Такі інфарматар, наняты за вялікія грошы, паведамляў Стасю пра рэйды задоўга да таго, як яны пачыналіся. Аднак адчувалася, што кожны вечар у байцы можа стаць апошнім, а паміж савецкай і нямецкай зонамі акупацыі цяпер сапраўды гублялася розніца. Чым больш я адчуваў сябе няшчасным, тым больш заглыбляўся ў працу з гуртом і знаходзіў у гэтай працы суцяшэнне. Аркестр Генрыка Гольда з рэфрэністам Янушам Паплаўскім грае танга Шымона Каташыка. Za twoje piję zdrowie, do dna złocisty kielich ten. O Donna Maria, bo już się prześnił sen. Zaszumi wino w głowie i smutki skończą się. O Donna Maria, tą pieśnią dzisiaj żegnam cię. Кракатук. Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. Осень 1939-го. Советский Львов. Большевистские листовки. Впервые их разбрасывают открыто на этих улицах, где еще вчера стояли польские городовые. Станіслаў Ляндау пачаў ладзіць у клубе «Байка» тэматычныя вечарыны – польскую, румынскую, вугорскую. Усе супрацоўнікі апраналіся ў адпаведныя нацыянальныя строі, рыхтаваліся адмысловае меню і музычны рэпертуар. На сходах калектыву прысутнічаў прызначаны адмысловы савецкі вайсковы дэлегат, мажны і даволі вясёлы мужчына, які сачыў, каб абмеркаванні праходзілі на патрэбным узроўні калектывізму. На вугорскай вечарыне арт-дырэктар заўважыў як ніколі шмат савецкіх людзей у цывільным, якіх палічыў камуністамі высокага ўзроўню, хаця яны апраналіся яшчэ больш нязвыкла на густ апавядальніка, чым чырвонаармейцы. Яны, як правіла, заставаліся ў сваіх паліто і капелюшах, нягледзячы, што ў клубе было цёпла. Паліто былі тоўстымі, з вялікімі каўнерамі з футра, пляскатыя капелюшы насілі ў жакейскім стылі з шырокімі палямі, узнятымі дагары, а пад палітонамі можна было пабачыць гальштукі, кароткай даўжыні з вялізным вузлом, што звісалі над таннай і звычайна шэрай кашуляй. Іх строі, тыя, што я мог бачыць, былі з тканіны надзвычай нізкай якасці, а таксама дрэнна парэзаная. На іх нагах паверх ботаў альбо пантофляў звычайна была пара галёшаў. Афіцыянт «Байкі» прапанаваў аднаму з такіх гасцей апельсын з Італіі.
А ў адказ пачуў адмову і тое, што на заводах Савецкага Саюзу вырабляюць самае лепшае апельсыны. Паставім вугорскі фокстрот на музыку Генрыка і Ежы Рознераў, запісанай аркестрай Генрыка Гольда з Янушам Паплаўскім. Maryka spod Debrecina urocze ma, warkocze dwa. Trochę jest dzika, lecz tu dziewczyna i wszyscy ją królewną zwą. Hej, ksenem, gdy gra muzyka, czardaszem tym Maryka wiedzie prym. Moja Maryka spod Debrecina ma stary pies i ten jestem. Moja Maryka spod Debrecina urodę ma, warkocze dwa. Trochę jest dzika, lecz znów dziewczyna i wszyscy ją królewną zwą. Hej, scenem, gdy gra muzyka, czardaszem swym Maryka wiedzie prym. Moja Maryka spod Debrecina ma stary pies i ten jestem. З людзей апісанага вышэй выгляду, што завіталі на вугорскую вечарыну ў байку, Ляндау зацікавіў руды ды рабы са спакойным нейкім пераканаўчым тварам і з футравай шапкай на століку. Ляндау са скрыпачом курсавалі сярод гасцей з цыганскімі нумарамі, і калі Стась скончыў спяваць, той наведнік паклікаў яго да сябе. Гэта быў Арон Блюмберг, дырэктар беларускай дзяржаўнай эстрады, якая ўжо займела аддзяленне ў Беластоку. Між сабой суразмоўцы камунікавалі па-расейску. Кракатук. Блюмберг. Што такі артысты, як вы, робіць у такім месцы? Ляндау. Што вы маеце на ўвазе? Блюмберг. У нашай краіне кожны чалавек мае шанец стаць вялікім, і ўрад дае грошы, каб дапамагчы яму ў тым. Ляндау адчуў, што трапіў нібыта на прапагандысцкую лекцыю, перарваў Блюмберга. Слухайце, я нарадзіўся на стале ў начным клубе, вобразна кажучы. Я начная птушка. Мясцовы водар салодкі для мяне, як водар вёскі для фермера. Мне тут падабаецца, і я не сумую па іншых рэчах. Дырэктар БДЭ парыраваў. Хлопча, вы не ведаеце, як ап'яняюць аплодысменты аўдыторыі, калі вы граеце ў тэатры альбо на сцэне. Ляндау. Але чаму вы лічыце, што я буду мець на сцэне поспех? Блюмберг. Я ніколі не памыляюся ў артыстах. Гэта мая праца. У працяг цыганская танга ад Стася Астраленкі. Zapłaczą skrzypeczki twe, cyganie. Do ucha graj, złudzenie daj przez chwilę. Niech pieśń dwa w sercu mem skrzesi znów, kochanie.
wino i śpiew zamroczy mą duszę mile. Najpiękniejsze są te sny, gdy cygańska piosenka brzmi i gdy serce Twe upije cudne tango. Znika chaos, smutek, gwar i przed Tobą pusty czar. Dusza się nastraja, tonu w tych falangą. Wszystko zalaje z tej chwili ciężar życia i troska dnia. I jak słońce kwiaty, tak cię grzeje smutna piosenka ta. Najpiękniejsze są te sny, gdy cygańska piosenka brzmi i gdy serce Twe upiło cudne tango. Najpiękniejsze są te sny, gdy cygańska piosenka brzmi i gdy serce Twe upije cudne tango. Znika chaos, smutek, gwar i przed Tobą pusty czar. Dusza się nastraja, tonu w tych falangą. Менскі чыноўнік ад культуры распавёў, што адмыслова завітаў у Львоў на 2 тыдні ў пошуку артыстаў, каб сфармаваць іх гурты ды аркестры для Беларусі і як гэта ўсё няпроста робіцца. Калі вы думаеце, што тут усё будзе гэтаксама, як цяпер, то вы вялікі аптыміста, намякнуў таварыш Арон. Тым не менш, Ляндау палічыў Блюмберга за найлепшага з савецкіх людзей, якіх яму давялося сустрэць дагэтуль. Кракатук. Судзячы па ўсім, гістарычны дыалог дырэктара Белдзяржэстрады з лідарам банды і байкі адбыўся ў сярэдзіне кастрычніка 39-го году. Арон Блюмберг спыніўся ў гатэлі «Джордж», як, дарэчы, і Эддзі Рознер з Рудкамінскай, што ў той жа час прыбылі ў Львоў з Беластоку. Пакой нумар 85. Можаце тэлефанаваць мне ўначы ці ў дзень, як толькі вырашыце, што далучаецеся да мяне, сказаў Стасю дырэктар. У адказ на пытанне калегаў Ляндау ахарактарызаваў размову з кліентам як чарговую крывавую камуністычную лекцыю. Не стаў казаць музыкам пра атрыманую прапанову, каб яго не палічылі здраднікам, не западозрылі ў пераходзе да саветаў. Той жа Рознер, знаходзячыся ў Львове, адчуў абвінавачванні ў калабарацыянізме ў свой адрас.
Прагучэла тэма Генрыка Гольда «Верні мне маё сэрца». Тым часам савецкая рэгістрацыйная машына дабралася да літары «Л». Усё больш і больш людзей знікала, канстатуе Ляндау. Сам ён баяўся пакарання не толькі за нелегальны пераход мяжы. Дэпартацыя або расстрэл яму пагражалі за тое, што меў званне кадэт-афіцэра ў польскай арміі. Ляндау стараўся не паказвацца на вуліцы ў дзень, падскокваў у хваляванні, бачачы новага кліента ў клубе, і зайздросціў спакою Іга Крановскага, які так і не прайшоў рэгістрацыю. Кракатук. Урэшце Ляндау патэлефанаваў Блюмбергу ды прыйшоў на сустрэчу ў гатэль. Ён усё яшчэ насіў свае галёшы, і хаця стан вуліцаў апраўдваў гэта, у мяне раптам узнікла адчуванне, што ў ягоных пантофлях ёсць дзіркі і што галёша надзетая, каб іх схаваць. Неўзабаве гіпотэза Ляндау пацвердзілася. Прычым, кажучы сучаснай мовай «хэдхантер», пераконваў патэнцыйнага супрацоўніка, што ў СССР найбольшы заробак атрымоўваюць артысты. Арон таксама распавёў Стасю, што ідэя даваць шоу бig-бэндаў і ствараць спецыяльныя шоу-гурты была перанятая з захаду і знайшла вялікую запатрабаванасць у Саюзе. Але патрэбны новы падыход, тлумачыў чыноўнік. Я ўжо далучыў да справы 2 выбітных польскіх зорак і маю некалькі імёнаў, хто мог бы іх падтрымаць. Хачу, каб далучыліся і вы. Пачуўшы імёны тых зорак, Ляндау быў уражаны. Генрык Гольд і Ежы Петерсбурскі. Абодва, нагадаю, свой час ваявалі супраць бальшавікоў, а цяпер маглі таксама заслужыць абвінавачванне ад польскіх патрыётаў у тым, што перайшлі на бок акупантаў. Інструментальны фрагмент жаўнерскага танга ад Ежы Петерсбурскага. Дырэктару Белдзяржэстрады прыемна было пачуць прызнанне Станіслава Ляндау, што ён нарадзіўся ў Кракаве. Ягонае прадпрыемства нават хацела б, каб у ім працавалі людзі, выхаваныя ў далечыні ад Украіны. Па-першае, таму што савецкая дзяржава крыху падазрона ставілася да змешанага элементу вакол старой мяжы, і паводле ягонага меркавання гэта было справядліва. А па-другое, той факт, што я дрэнна гаварыў па-расейску, усцешыў яго найбольш. Гэта азначала, што я буду гаварыць і спяваць з ламаным акцэнтам. Хаця ён не вымавіў такога слова, падалося, што ламаны акцэнт з'яўляўся найгалоўнейшым друкам для расейскай аўдыторыі таго часу. Кракатук. У працяг атакі Арон паабяцаў Стасю, што кіраўнічыя абавязкі будуць пароўну падзеленыя між тройкай. Гольд – лідар, Петерсбурскі – кампазітар і музычны кансультант, я – мастацкі арганізатар, які мусіў сачыць за прадстаўленнем, займацца аранжыроўкай праграмы і, канешне, мог мець у ёй уласнае сольнае месца. У бюракратычнай тэрміналогіі пасады відавочна абазначаліся інакш, але дакументаў пра тое не захавалася. Пакуль Ляндау раздумваў, Блюмберг накідваў новыя імёны. Шкада, аўтар не пералічае, якія менавіта, і пераконваў, што аркестр Белдзяржэстрады стане вялікай сям'ёй, якая будзе дэманстраваць сваю клясу музычнага відовішча, адрозную ад любых іншых. Альберт Харрис, будучы ўдзельнік савецкіх ТА-джазаў Варса і Рознера, заспявае адное з найпапулярнейшых танга Гольда. Tyś dba, a wiesz, nie ma o co, bo cóż, że gdzieś hulam nocą, to nie jest ważne, bo noc się kończy, a razem z nią przemija cały szał. I wiesz, im więcej tak robię, tem więcej kocham się w tobie, bo z inną umiem się w mig rozłączyć,
a z tobą nie, choć nie wiem jakbym chciał. Dla ciebie zrobię wszystko, dla innej nie, bo ty mi jesteś bliską, a inna nie. Za ciebie bez namysłu dam życie swe, bo ciebie jedno kocham, a innej nie. Заробак ва ўсіх трох кіраўнікоў будучай аркестры Генрыка Ежы і Станіслава будзе аднолькавы, завяраў Блюмберг. Каля 1200 рублёў у месяц з дадаткамі падчас стварэння праграмы плюс ганарары за песні з абаронай аўтарскіх правоў. Сам дырэктар Белдзяржэстрады прызнаўся, што мае толькі 800 рублёў у месяц і прытым утрымлівае сям'ю. Вам нават не спатрэбіцца плаціць за ежу і жыллё. Усё гэта будзе забяспечана для ўсёй каманды дзяржавай. Усё неабходнае для сцэнічных выступаў, уключна з вопраткай, будзе прадастаўлена. Падобна, што такімі ж умовамі беларускія ўлады спакушалі Эдді Рознера. Хаця дзеля параўнання у асабістай картцы апошняга стаіць больш чым у 10 разоў вышэйшая сума акладу – 13 300. Такі заробак быў прызначаны Рознеру на пачатку 40-го году, а да прыкладу згаданыя 1200 у дзяржджазе БССР атрымоўваў саксафаніста другой катэгорыі. Кракатук. Беласток, дзе па словах Блюмберга знаходзілася база новыя аркестры, аўтар успамінаў называе былой польскай сталіцай Беларусі. Сталіцай у дзвюх-косці. То бок пераезд станавіўся неабходным. Таксама дырэктар БДЭ быў не супраць, калі Станіслаў Ляндау прыхопіць каго-небудзь з сабой. Аднак з умовай, што калега будзе здольны да яшчэ чагось, акром грання на інструменце. Albo żadna, ty albo żadna. Ty albo żadna, ty albo nikt. Ты альбо ніхто. Гэта даваенны аркестра Генрыка Варса з рэфрэністам Адамам Астанам зайграла танга Пецярсбургскага. Яшчэ адну такую ж аўтарска-выканальніцкую камбінацыю пачуем наступнай. Пасля другой сустрэчы з Блюмбергам Ляндау так і не даў яму станоўчага адказу. Прыйшоўшы з гатэлю «Джордж»
У байку на рэпетыцыю венскай вечарыны наш герой дазнаўся, што адзін з музыкаў, Бернард Потак, сыходзіць з ансамблю да Варса у львоўскі тэа-джаз. Праца ў байцы небяспечная, аргументаваў Бернард. Ляндау адказаў: гэта забаўна, бо мне ёсць што распавесці. Я наняты на працу ў Беларусь. Як апісвае апавядальнік, на імгненне ў памяшканні застыла цішыня, а затым раздаўся агульны рогат. Кракатук. Саксафаніста Бобі Норберт выказаў жаданне таксама паехаць у Беласток разам з Ляндау. Той спачатку адмаўляў, але, згадаўшы камічныя здольнасці Бобі, пагадзіўся. Піяніста Арнальд Левак, удзельнік банды, з якім Станіслаў пераходзіў мяжу, вырашыў застацца граць у байцы. Тым болей, што крэсла ля фартэпіяна ў аркестры Белдзярж-эстрады было занятае пецербургскім. Спявак Іга Крановскі сказаў, што яны захаваюць для Стасі і Бобі месцы ў калектыве. Jedno spojrzenie, żyć jak do poety natchnienie i na mą zmęczoną skroń duszy liliową białą dłoń. Przyjdź na romantyczne spotkanie, przyjdź i połóż męce mej krew. Co z nami potem się stanie, niechaj rozstrzygnie kochanie. Przyjdź, bez ciebie zginę wśród łez. Такім чынам, самі абставіны падштурхнулі нашага героя прыняць прапанову Арона Блюмберга. Пра што ён у той жа вечар паведаміў праз тэлефон і паабяцаў быць у Беластоку праз пару дзён. Калі я выйшаў з будкі і сутыкнуўся з п'яным чырвонаармейцам, то знянацку пракляў яго на ягонай роднай мове, што ніколі б не адважыўся зрабіць да гэтага тэлефанавання. Пра прыбыццё Станіслава Ляндау ў Беласток у наступным выпуску. Кракатук. На заканчэнне бягучага давайце сапраўды ацэнім гучанне львоўскага тэа-джазу Генрыка Варса. Не горшае за беластоцкі тэа-джаз Эдді Рознера. Тым больш, што ў складзе украінскай дзяржаўнай джаз-аркестры гралі бубнач Філіп Гольдберг, які перад вайной супрацоўнічаў з Рознерам у Польшчы, і названы трубач з байкі Бернард Потак. З бія Варса мы пазнаёміліся ў частцы 7 нашага цыклю, таму не буду паўтарацца. Заўважу толькі, што пан Генрык трапіў у Львоў, як і Ляндау, уцёкшы з нямецкага палону, а рэпетаваў львоўскі тэатралізаваны джаз, створаны таксама, дарэчы, як і беластоцкі пры тэатры мініятураў, у згаданым будынку кіно «Аполла», дзе размясцілася мясцовая філармонія. Як заўважае даследчык Дмітрый Драгілёў, у Савецкім Саюзе спецыфічны тэрмін «тэа-джаз» састарэў, бо яго яшчэ ў 20-х прыдумаў Уцёсаў. Але ў чалавека з захаду прыстаўка «тэа» выклікала іншыя асацыяцыі. Большасць увязвала такі назоў з усё тымі ж файвамі, танцамі да гарбаты апятай. Перад тым, як уліцца ў армію Андерса, львоўскі тэа-джаз, у адрозненне ад аркестры Гольда Пецербургскага Ляндау, паспеў запісацца ў Маскве. Спявае з патрэбным ламаным акцэнтам Яўгеніюш Бода. Кракатук. Беларуская музыка усіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Семашкі. Кракатук.
тот день весенний парки, цветы под облаками, ярко солнышко сияло. На скамейке у фонтана вдруг села ты, как-то сердце сразу громче застучало. Так мы молча просидели час или два, и никак не вязался разговор. Ты потом без слова поднялась и ушла, а я остался и тоскую, и с тех пор я ничего не знаю и знать я не хочу. Лишь одно я знаю, что я тебя люблю. Милая, признайся, можешь ли понять, как тяжело любя страдать? Целый день страдаю, по ночам не сплю, ничего не знаю и знать я не хочу. Но твоей улыбки не могу забыть, теперь не знаю, как мне быть. Мою жизнь ты внезапно превратила в ад, и день и ночь я тоскую. А кто же в этом виноват? Тебя бы не заметил, я б спокойно жил. Вдруг тебя я встретил, внезапно полюбил. Ничего не знаю и знать я не хочу. Хожу, тоскую и люблю.